Працягваем праграму тэатра перад мікрафонам. Зараз паслухайце радыёпастаноўку «Таполе нашага юнацтва» паводле твора Івана Навуменкі. Аўтар радыёпастаноўкі Навум Цыпіс, рэжысёр, заслужаны артыст рэспублікі Ігар Лапцінскі. Выканаўцы: заслужаныя артысты рэспублікі Леонід Улашченка, Віктар Манаеў, Наталя Качаткова, артысты Галіна Кухальская, Александр Уладамірскі, Александр Кашпераў, Юрый Кухаронак, Маргарыта Громова, Галіна Фёдорова, Юрый Авер'янаў. Год запісу 1983. Давно уже з усіх кветак я полюбіў бэз. Кожны год ён расцвітаў у час нашых школьных экзаменаў. Букет ружова-сініх кветак заўсёды стаяў на стале, засланым чырвоным абрусам, на якім акуратна былі раскладзены білеты. Экзаменатары сядзелі строгія і урачыстыя, быццам гэта былі зусім іншыя людзі, а не нашы старыя добрыя настаўнікі. У такія мінуты я заўсёды вельмі хваляваўся і нічога вакол сябе не заўважаў. Ні сонечных вокнаў, ні прыгожа апранутых аднакласніц, ні бэзу. Затое пасля экзаменаў пах бэзу да самага вечара п'яніў мне галаву. Выдатно, Аленка. А у тебе? У меня полный порядок. Ну ось. А я сегодня еще и значок отрымал. Ворошиловский стрелок. Ой, ага. выдатничай. Ой, а кто теперь мне подсказывать будет, а? Ты кончились и подсказки, кончились и зауваги, отзнаки. Все кончилось, Аленка. Хлопцы, хлопцы, вы только подумайте. Мы дорослые люди. Перед нами простор життя. Моя 17-я весна была богатая на кветки, на теплыню, на таямнічае вячэрняе шалясценне таполевага лісця у нашым прастанцыйным скверку. Ніколі яшчэ бэз не расцвітаў так, як сёлета. Ён заліў горад, як мора, запаланіў сваёй сінявой, кружыў і нёс яго на хвалях цудоўнага свайго водару. Але бэз у тую вясну не хваляваў мяне і не радаваў. На фасадзе нашай школы трапятаў чужы сцяг з чорнай свастыкай. За захоўванне зброі і радыёпрыёмнікаў, распаўсюджванне варожых чутак аб непераможнай арміі вялікага фюрэра і непадпарадкоўванне германскім уладам, за з'яўленне на вуліцы пасля 11 гадзін вечара расстрэл. Комендант горада. Ішла вайна, але жыццё таксама ішло. Пад вечар моладзь збіралася ў наш прыстанцыйны сквер, дзе ласкава шумелі сярэбраным лісцем маладыя таполі. Аленка, а может потанцуем, а?
Ты что? А то! Назло їм. Зрозуміла? Пішли. Едут. Все едут и едут. А мы... Где сегодня збираемся на посиделки? А? У Антосі. Я скажу дівчатам, прийдемо. Ні в якім разі не треба. Ми з хлопцями свої справи обміркуємо і одразу розійдемося по хатах. Які є ще справи? Слухай, давай ліпш потанцуємо маленько, а? Назло їм. Назло гадам. Бачу, війна йде. Кров лється, а яни скрадники. Гранату сюди. Не треба розкидатися гранатами. Чого ти? Не до сміху тут. Дивися, я вів, як ти кидаєш гранату у танцюючих дівчат. Сміяться гэта легче за все. А ось коли ми почнемо справу робити, хлопці, га? Ми, бойовая група, ми, А що? А немцы ходят себе по городе и ничего не боятся. Не хочете? Ваша справа. Хлопцы, дайте мне хоть бы одну из тых двух гранат. Хлопцы, я им покажу. Тише, тише. Горбаш. О, что горбашите? Бачите? Господа, гад! Хоть бы его узнать, Не треба розкидуватися гранатами. Так, комсомольцы, комсомол. Добрый день. Что, ну, разыходьтесь по домах. Закончился ваш час, сволочи червоные. Дольются вам мои туремные слезы. Ну, не бийтесь, а то... А то что? У милицию поскардишь, а? А где она, твоя милиция? Где твои советы? Драпанули так, а ну, сволочи, сопляки червоные. Ну ты что, шкода тебе на гэтага гарбача гранату? Я і мае сябры Цішка Дрозд, Сымон і Мікола Бітюгі з самага пачатку вайны лічылі сябе баявой групай. У нас на ўзбраенні ўжо быў вінтовачны абрэз, дзве лімонкі з капсулямі, з паўпуда аманалу і кавалак бікфордава шнура. Мікола лічыў, што ўсё гэта трэба неадкладна пусціць у справу, што мы злачынна марудзім і зацягваем вайну. Сымон быў спакайнейшы і больш памяркоўны за малодшага брата, якому часта даставалася за гарачнасць і паспешлівасць. Я ж цябе 16 гадоў ведаю. І ведаў, што ты дурань, але што такі? Ну кінеш ты гранату, ну заб'еш гэтую гніду. Забяруць цябе і нас разам з табой пастраляюць. Ну і што? Што я пытаюся? А вось хутка немцы мост адрамантуюць і па чыгунцы пойдуць на фронт ваенныя эшалоны. Что? У городе фашистов мало? Да и Горбача прибрать, добрую справу зрабіць. Колькі он людей повыдавал. Колькі можна чакаць? Колькі трэба. Вон хлопцы чакаюць і маўчаць. А по домах! Паязнілцы вы все. По домах, кому сказано, по домах. А, комсомольцы и комсомолочки, а? Комендантская година хутка, не хапала из шиков вас. Перестреляли у всех, а ну по домах! Ну по домах, скажу! По домах! Весело, весело, что сядем як тютьки и боимся. Гляди,
Гляди, як Гарбач гадзіннік вымае, як глядзіць, Ну, дык і што? дык надзьмуты. Хлопцы, хадзіце сюды. Ну чого? Мне і Роман, ну, майстар гадзіннікаў, гаварыў, што Гарбач купіў у яго пусты корпус ад швейцарскага гадзінніка. Вось цяпер усім паказвае гадзіннік пусты. Ну. На нашу агульную думку, усе мы ўчатырох былі добрымі хлопцамі. Мы ні разу не паддаліся на прыманку маладосці, не пайшлі танцаваць, не зналіся з дзяўчатамі. Мы рыхтавалі сябе барацьбітоў бязлітасных і мужных. І хоць так прывабна расцвітаў бэс, і вечарамі таполі шапталі нам свае тайны, мы трымаліся стойка, адкладваючы сардэчныя справы на час пасля вайны. Першым здрадзіў нашай агульнай справе я. Так. Я, чалавек, які не зрабіў у жыцці яшчэ ніводнага подзвігу, закахаўся з самым ганебным чынам. Гэта была незнаёмая дзяўчына ў белай сукенцы і ў белай шапачцы. О, глянь. Вон ідзе. Яшчэ одна шалахвостка. Здаецца, не наша, а? Дзяўчаты кажуць, працаваць прыехала да нас у аптэку. Прыгожая. О, у аптэку. А яна ж немцаў абслуговвае, аптэка. Прыгожая. Гучарка, яна нямецкая, вось хто. Ты супакойся, ты, Мікола. Ну, ты што? Выходзіць, калі наша з цішкам мамы працуюць на станцыі прыбіральшчыцы... Ты не раўняй, дурань. Ну і ты ўсіх не раўняй. Ты што? Закахаўся. Хлопцы! Ён жа закахаўся! Закахаўся! Мікола трапіў у самую кропку. Але ў гэтым я сам сабе не хацеў прызнавацца. Я думаў пра Стасю, так звалі дзяўчыну ў белым, дзень і ноч. У скверак я цяпер хадзіў, не прапускаючы ніводнага вечара. Аднойчы я пачуў, як яна спявала. Я так хацеў не звяртаць на яе ўвагі. Сурова асуджаў яе бесклапотны смех і звонкае шчабятанне. Як магла яна смяяцца ў такі час? Я хацеў не бачыць і не чуць яе. Хацеў, але не мог. Адзін раз дзяўчына прыйшла ў сквер з кветкамі. У яе руках быў бэс. Яна трымала кветкі беражліва, як трымаюць якую-небудзь каштоўную рэч. Яна паглядзела на мяне сваімі сінімі вачамі, і я чуў, што мне няма куды дзецца ад гэтых вачэй, ад яе голасу. Яна жыла ў тым доме, дзе была аптэка. І кожную раніцу цяпер на падаконніку таго дома ляжаў вялікі букет бэзу. Аднойчы, калі мы праходзілі міма лавачкі, на якой сядзела Стася са сваімі сяброўкамі, дзяўчына акінула мяне хуткім позіркам. Мне здалося, што гэты погляд быў насмешлівы. Ну что ты светишься увесь, жених? Погляди на свои штаны. Яна ж невеста твоя, смеется с тебя.
Я ледь не пабіўся з Міколам. Цішка мірыў нас цэлую гадзіну. Але Мікола меў рацыю, штаны мае падыходзілі толькі для пудзела. Яны мелі 2 латкі на каленях і ў дадатак яшчэ 2 акны ззаду. Назаўтра я ўсё ж пайшоў у сквер. Я стаяў у баку і глядзеў на Стасю, і яна адказала сур'ёзным поглядам. Яна не смяялася з мяне. Але ўсё ж мне было сорамна маіх штаноў, і некалькі дзён я не хадзіў у скверык, да ўсяго яшчэ мама захварэла. Якраз у гэты час да мяне прыбег Сымон. Василь. Так? Василь, мост уже адрамантавалі. Мікола высушыў аманал на печы. Мы рукаў ад бабулевай кофты адрэзалі і набілі яго ўзрыўчаткай. Добрая міна атрымалася. Ух ты! Пара дзейнічаць. Сёння прыходзь у сквер. Трэба пагаварыць. Ясна. Комсомольцы и комсомолочки. Так, а ну, слухайте мою команду. Так, кольки это? Зараз. Так, значит. Кабровна в 10, и духу вашего тут не было, ну? По хатах разойдитесь, червоненько. Ну, идите. Ай, ты ж. Чаго гэта ён? Ранее до 11 можно было. Хлопцы, а дзецішка? І тут я, тут. Хлопцы, я у Романа быў. Дапамог яму з адным гадзіннікам разабрацца. Ён сказаў, што немцы сёння злыя, як чэрці. Фабрыка мэблевая ноччу згарэла, і нехта лістоўкі па горадзе раскідаў. Вось чаго Гарбач стараецца. Партызан баіцца. Хлопцы. А Роман зрабіў міну з гадзіннікавым механізмам. Я калі ўвайшоў у задні пакой, то ён яе наладжваў. Спалохаўся, а потым кажа: «Ты ж камсамолец?» Так, кажу, я ім і застаўся. Ну і пра нас расказаў. Ты што, звар'яцеў? Не звар'яцеў. Я даўно за ім назіраю. Ён нездарма ў сваёй майстэрні сядзіць. Прапанаваў пайсці ў лес. Ну і расказаць партызанам пра нашу групу. Хлопцы, я пайду. Мы ўсе пагадзіліся. Сымон быў прызнаным важаком, і групу мы стваралі па яго прапанове, і яго камандзірам выбралі. Пакуль ён хадзіў у лес, мы разведалі подступы да моста і знайшлі заржавелую вінтоўку. Чысцілі яе і змазвалі цэлы дзень. Ну вось. Цяпер у мяне сапраўдная вінтоўка будзе. Ну, Мікола, чаму ў цябе? А чым мы з Цішкам горшая, а? А тым, што я здаў нормы на Варашылаўскага стралка. А вы толькі на юна. Ды што нормы? Он Василю Ціры не горш за цябе страляў. Калі гэта было? Калі гэта было, што он не горш за не страляў? Калі гэта было? Я заўсёды лепш яго страляў. Мы далі Міколу суровы адпор, і ён, пагарачыўшыся, здаўся. Вырашылі вінтоўку лічыць агульнай. Мы чакалі Сымона, сувязь з партызанамі справа сур'ёзная, і настрой у нас быў прыўзняты, гераічны. Хоць дома ў мяне радасці было мала. Маці хварэла, і есці не было чаго, але галоўнае, не было лякарства для мамы. О, сынок. Мама, ну, Сынок. як ты? Мам. Відаць, трэба будзе прадаць бацькаў касцюм. Мама. І
помирать же нам, сынок. Мама. На. Попей, яшчэ гарачы. Дякуй, сынок, дякуй. Колькі маглі, не прадавалі. А цяпер, мусіць, прыйдзецца. Толькі пакупніка сюды вядзі. Торговаться буду я. Мама, а як же бацька? Ну, калі вернецца, што надзене? Бацька, калі вернецца, все зразумее, сынок, все зразумее, сынок. Мама. Касцюм быў самай каштоўнай рэччу ў доме. Бацька толькі адзін раз і паспеў яго надзець на 1 мая. Думаючы пра касцюм, пра тое, што яго прыйдзецца прадаць, я раптам знайшоў выйсце з майго, здавалася, безнадзейнага становішча. Я надзену штаны ад гэтага касцюма і адзін раз схаджу ў сквер. Усяго адзін раз. Мама нават не будзе ведаць. Няхай Стася ўбачыць мяне ў новых сініх штанах. Няхай яна зразумее, як я буду выглядаць пасля вайны, калі ўжо не трэба будзе хаваць маё каханне. Адзін раз. А потым я вярнуся, і гэтак жа непрыкметна ў хляве зніму іх і пайду шукаць пакупніка. Усё атрымалася добра. Маці нічога не заўважыла, і я ў новых штанах пайшоў у сквер. Я чакаў Стасю, і сэрца маё горача стукала ў грудзях, але яна не прыйшла. Прыбег Мікола і пацягнуў мяне ў цёмны куток сквера. Васіль! Ну чаго табе, Мікола? Заўтра раніцай першы поезд пойдзе. Пайшлі хутчэй. Я нічога не сказаў Міколу пра новыя сінія штаны, а ён, усхваляваны, нават не заўважыў іх. Мы зайшлі да цішкі і ўтрох рушылі да лесу, захапіўшы з сабой міну, абрэз, вінтоўку і 2 гранаты. Ішлі лугам, потым жытам. Мае новыя штаны прамоклі ад расы да самых кален, але гэта дробязь. Высохнуць. Давай заляжем у арэшніку. Пачакаем, пакуль варта засне. Касцёр паляць. Холодна ім. Мы ім горача зробім. Микола, мы с Василем под мост, а ты с винтовкой на насыпь повартуй. Дома. Коли кто пойдет, дай сигнал. Я им подам сигнал. Пошли, Василь. Ну и грязь. Ну и грязь тут. Тиши. Давай запал. Так, зараз. Ой, ничего не видать. Ну, худшее, Дишка. Ну, вось. Запалки у тебя? Ты тут. Давай. Тримай, давай шнур. Ну. Запаливай. Черт. Тишка, ну запаливай. Бежим. Тишка. Бежим. Ось, здорово. Светло, як днем. Пачалося. Пайшлі, хлопцы. Хутчэй. Бегом.
Хлопцы! Хлопцы, ложись, гранату кидаю! Униз! У карьера! Хлопцы! Хлопцы! Василь! Василь, что с тобой? Рука. Тишка! Ой. Тишка, поможи! Перевязывать потым будем. Треба хутчэй давесці яго дадому. Зараз тут набяжыць гэтых. Хутчэй, хутчэй. Давай до меня. Осторожней. Пошли, Хлопцы, пошли. Вы только маме скажите, что... Скажем, пошли. Пошли, осторожней. Пошли. Хлопцы правялі мяне ўцішка ў хлеў і, прыклаўшы да раны трыпутнік, перавязалі ручніком. І хоць балела моцна, я заснуў. Калі прачнуўся, спачатку агледзеў новыя штаны. Ад іх засталося адно толькі званне. Яны парваліся ў некалькіх месцах, а святочны, сіні колер іх нельга было разгледзець з-за гразі і гліны. Василь! Василь! Ты тут, я тут. Живы! Здорово, Привитание! Слухай, хлеб. Молока попей. А гэта йод. Давай змажем твою боевую рану и изменим трипутник. О, ляжишь, что ты не ведаешь, что ночью на город налетели партизаны. Так. Мост взорвали, а Горбача забили. Василь, Сымон вернулся. И он уже все ведает. Под вечер приедет до тебя. Задание от партизан принес. Я уже новую мину роблю. Что, Микол, другие рукава от бабулевой кофты справа пустишь, а? Так. Ой. Болит. Ага. Пад вечар да мяне прыйшоў Сымон. З ім была Стася. У руцэ яна трымала галінку бэзу. День добрый, Василь. Добрый день. А я и не ведала, что вы таки геройский хлопец. Ты что вы? О, новые штаны. Вы, напевно, на танцы збирались, а? Ну, покажите свою руку. Да. Покажите. Да, вот. Так. Пробачьте. Ничего страшного. Куля на вылет пробила мышцу, хутко заживе. Змажем, перевяжем и до веселья заживе. У вас хутко веселье, Василь? Веселье? Я не ведаю. Ну, видать хутко. Такі пригожий хлопець у дівках не засидится. І раптам яна стала сур'ёзнай і загаварыла як камандзір, які аддае загад. Василь. Я слухаю вас. Василь, вечером Сымон отвядзе вас до партизан. Заставаться в городе с такой раной нельга, вас немцы шукаюць. А у мяне мама... Про маці не хвалитесь. Я буду яе наведваць і лечыць. Ну, до побачення. До побачення. Мы яшчэ з вами потанцуем, Василь. До сустрэчы пасля вайны. А гэта вам на памяць. Вы таксама любіце бэз. Яна працягнула мне галінку бэзу. Яны з Сымонам пайшлі, а я яшчэ доўга не мог апамятацца. Такую дзяўчыну хацеў прывабіць сінімі штанамі. Эх, ты дурань.
Калі нашы войскі вызвалілі горад, мяне залічылі ў палкавую разведку. Так і не пабываўшы дома, я пайшоў ваяваць да самага заканчэння вайны. Пра лёс хлопцаў я нічога не ведаў. Пасля вайны мы вярнуліся ў свой горад. Я і Цішка. На плячах яго былі пагоны малодшага лейтенанта, а на грудзях 2 ордэны. Я ж паспеў стаць толькі сяржантам і атрымаць медаль за адвагу і знак гвардыі. Мікола і Сымон з вайны не прыйшлі. Пасля нямецкіх гарадоў і пасля Берліна наш гарадок здаўся мне зусім маленькім. Але якім жа ён быў родным і да слёз дарагім. Зноў цвіў бэз, напаўняючы паветра тонкім водарам, і лісце пасталелых таполяў скверы шаптала мне старыя песні. Вось тут сядзела Стася, лаўка захавалася. Успоминаешь? Угу. Ходим, Василь. Где? Вон там, в центре сквера, яе могила. Что? Загинула Люда, Василь. Стася! Яе звали Людмилой. На шэрым паліраваным камені было выбіта гераічным падпольшчыкам старшаму лейтенанту Людміле Васильевне Громовой і майору Івану Миколаевичу Степанову ад жыхароў горада. Стася глядзела на мяне з фатаграфіі, ветліва і сур'ёзна, як тады, калі я прыйшоў у сквер, саромеючыся сваіх латаных штаноў. Майор — гэта Роман Гадзіншчык. Ён быў яе жаніхом. І іх закінулі да нас для арганізацыі падполля. Вакол помніка шчодра цвіў бэз, і таполі захоўвалі цішыню і спакой гэтага месца. Прагучала радыёпастаноўка «Таполі нашага юнацтва» паводле твора Івана Навуменкі. Аўтар радыёпастаноўкі Навум Цыпіс, рэжысёр, заслужаны артыст рэспублікі Ігар Лапцінскі. Выканаўцы — заслужаныя артысты Беларусі Леонід Улашченка, Віктор Манаеў, Наталья Качаткова, артысты Галіна Кухальская, Александр Уладамірскі, Александр Кашпіраў, Юрый Кухаронак, Маргарыта Громова, Галіна Фёдорова, Юрый Аверьянаў. Год запісу 1983.